Привітання, привіт, hello, ніхао, Ола із Юнані. І не просто із Юнані, а тут на мяжі з М'янмой. Апошня з таких племён, яны завуць сабе людзі Вадзу. І вось гэта ўжо іх арнаменты. Офигеть просто. Hello. Шмат хто з іх упершыню бачыць увогуле іншаземца з белай скурай. Таму яны такія все, а нас тут трое. Канешне, я жартую, бо яны таксама былі рады бачыць заснавальніка гурта, які грае музыку рэгі і знакаміты па Кітаю, бо гэты хлопец таксама, ён вось з гэтай дзярэўні выбіўся ў людзі. Окей. У 60-е гады тут яшчэ жылі гэтыя плямёны, і яны яшчэ былі на ўзроўні там ахотнікаў-собірацелей. То есть яны тут бегалі ў гэтых павязках з коп'ямі, і вось сёння яны ўжо маюць сельскую гаспадарку. І будынкі ўжо з камянёў. І вось гэтыя сістэмы ірыгацыі па прынцыпу, як у Кітаі тут зроблена. І вось усё гэта прайшло за два пакаленні людзей. То есть вось тыя, каго мы бачым, іх дзеды яшчэ бегалі, тут ахоціліся з коп'ямі на жывёл. То есть нічога ніхто не вырошчваў, бо ў джунглях тут шмат чаго ўсяго ёсць, можна есці, не трэба ім сельская гаспадарка. Таму вось гэта удалёная дзярэўня. А вось тут, вось гэтая гара за мной, гэта ўжо М'янма.
Ось яке дерево цікаве. З такими там шипами. О, і вон гэта садавіна. Калі яна падае, калі ён спелы, ён падае на зямлю, і семкі разлятаюцца з такой хуткасцю, што нават небяспечна быць побач. А гэта традыцыйны танец, які яны танцуюць на працягу некалькіх гадзін. Хтосьці даяднаецца, хтосьці сыходзе. І пазней, калі сядае сонца, у сярэдзіне запальваецца вогнішча. Я таксама пазней у відэа пакажу. І вось гэта адна з тых традыцый, якія яны пранеслі з тысячагоддзя. Мы спрабавалі танцаваць з імі, там не вельмі складана, нам дапамаглі вывучыць крокі. І, можа, праз хвілін 30 ты з імі разам адчуваеш сабе ў нейкім такім трансе, і гэта просто нібыта вось усё навокал перастае існаваць. Ты просто там, вось у гэтым моманце. Гэта складана перадаць, але што цікава, шмат у якіх культурах былі вось такія вось традыцыі, калі яны танцавалі вакол вогнішча. І яны гэта робляць тое, што кажуць, і па сей дзень.
самі ў гэтай дзярэўні.就退。